Вітаю вас, мае даражэнькія. Гаворка сёння пойдзе аб дзяржаўным гербе нашай краіны. Кожная дзяржава мае герб і сцяг. Яны з'яўляюцца сімваламі яе незалежнасці. Гербы ёсць не толькі ў дзяржаў, але і ў гарадоў. І ў асобных людзей. Слова «герб» паходзіць ад нямецкага «эрбе», што перакладаецца на беларускую мову як «спадчына». Яшчэ ў старажытныя часы ваяры малявалі на сваіх шчытах нейкія знакі, каб у баі іх можна было адрозніць ад іншых. Паступова гэтыя малюнкі сталі перадавацца ад бацькі да сыноў, станавіліся сімваламі роду. Не кожны чалавек і не кожны род маглі мець свой герб. Гэта была прывілея толькі свабодных людзей, якія адносіліся да вышэйшых саслоўяў. І горад атрымліваў герб толькі калі быў вольным, меў права на самакіраванне. У сярэднявеччы такое права называлася Магдебургскім, бо першым яго атрымаў нямецкі горад Магдебург. Шмат якія беларускія гарады былі вольнымі і мелі свае гербы. Першым з іх атрымаў магдебургскае права Брэст. Правіцелі, князі або каралі рабілі герб свайго роду дзяржаўным. Так адбылося і ў вялікім княстве літоўскім, агульнай дзяржаве беларусаў, літоўцаў і украінцаў. У канцы 13 стагоддзя князь Віцень абвясціў свой радавы герб пагоня агульнадзяржаўным. Беларусь шмат цярпела ад набегаў чужынцаў. І калі войска не спраўлялася з пагрозай, аб'яўлялася пагоня. Гэта азначала, што кожны мужчына, які можа трымаць зброю ў руках, павінен стаць на абарону сваёй краіны. Герб пагоня – гэта выява ўзброенага воіна на белым кані на чырвоным шчыце. У правай руцэ вершнік трымае меч, а ў левай – шчыт з залатым шасціканцовым крыжам. Такі крыж быў вядомы нашым продкам яшчэ з часоў язычніцтва. Гэта быў знак Ярылы, бога цёплага вясновага сонейка і ўраджаю. Святыня Беларусі – крыж Ефрасінні Полацкай, таксама шасціканцовы. Пагоня была дзяржаўным гербам шмат стагоддзяў. Пад сцягам з яе выявай войскі Вялікага княства Літоўскага разам з польскімі палкамі разбілі крыжакоў у Грунвальдскай бітве. Яе мы можам убачыць на вокладцы статуту ВКЛ, зборніка законаў гэтай дзяржавы. Усё лятуць і лятуць тыя коні, срэбнай збруяй далёка грымяць, старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Так пісаў пра герб Літвы і Беларусі паэт Максім Богданович. Калі была абвешчаная першая беларуская нацыянальная дзяржава, Беларуская народная рэспубліка, пагоня стала яе гербам. Не забыты гэты старажытны сімвал і ў нашы дні. 4 гады, з 1991 па 95, пагоня была гербам Рэспублікі Беларусь. Зараз у нашай дзяржавы іншы герб, але пагоня абвешчаная гістарычна-культурнай каштоўнасцю Беларусі. Яна з'яўляецца гербам Віцебскай вобласці. Выява пагоні ёсць у гербах некаторых беларускіх гарадоў, напрыклад, Магілёва і Лепеля. Сучасны дзяржаўны герб Беларусі цесна звязаны з гісторыяй БССР, Беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Паглядзіце, як выглядаў герб БССР у розныя гады. І параўнайце з гербам, які быў прыняты ў 1995 годзе. Засталося шмат агульных элементаў. Паспрабуйце здагадацца, што азначае кожны з іх. І прачытайце аб гэтым у падручніку. Спадарыня Васіліна, мне вось цікава. Сучасныя дзяржавы маюць свае гербы, гарады. А ў асобных людзей гербы захаваліся? Я, напрыклад, або вось Надзейка, можам атрымаць герб? Цікавае пытанне, Змітрок.
У нашай дзяржаве няма княжацкіх або шляхецкіх тытулаў. Калі твая сям'я паходзіць з нейкага шляхецкага роду, то можна пашукаць матэрыялы аб яго старажытным гербе. А калі і не паходзіць, то гэта таксама не перашкода. Мы ўсе зараз людзі вольныя, а значыць, маем права мець свой герб. Ён можа адлюстроўваць гісторыю сям'і, заняткі яе членаў, той уклад, які яны ўнеслі ў развіццё нашай краіны. Ёсць такая старажытная навука – геральдыка, аб правілах складання гербоў. Мы будзем яе вывучаць? Хачу! Не, Яўхімка, гэтая навука не ўваходзіць у школьную праграму. Але і ты, любы другі чалавек можаце засвоіць яе самастойна. Было б толькі жаданне.